Прывітанне! Вы на канале Гродно 1127 і сёння мы падрыхтавалі для вас гістарычную падборку гродзенскіх кінатэатраў. Большасць з іх ужо не існуе, але яны пакінулі свой след у гісторыі нашага горада. Калі ў Гродні з'явіўся першы кінатэатр? Куды знік вядомы кожнаму гродзенцу кінатэатр «Самалёт», а таксама дзе знаходзіўся першы шырокафарматны кінатэатр у горадзе. Стаўце падабайку, падпісвайцеся на наш канал і мы пачынаем. Першы кінатэатр у Гродні пачалі будаваць у 1914 годзе, перад самым пачаткам Першай сусветнай вайны. Можна сказаць, што першымі гледачамі былі кайзераўскія войскі, бо ўжо праз месяц, як адкрылі кінатэатр, Гродна акупавалі немцы. А з-за таго, што з горада патрабавалі шмат падаткаў, то магчымасць хадзіць у кіно была далёка не ва ўсіх гродзенцаў. Ці здагадаліся вы, пра які кінатэатр ідзе гаворка? Гэта сучасная чырвоная зорка на вуліцы Сацыялістычнай, але ў тыя часы ён называўся «Эдэн». Калі ад чырвонай зоркі прагуляцца па вуліцах Ажэшкі і Савецкай, то на месцы, дзе сёння размяшчаецца будынак універмага ў міжваенныя часы, быў кінатэатр «Апола», але яго знеслі падчас будаўніцтва новага корпуса універмага. Дарэчы, пра універмаг можна распавесці асобную гісторыю, таму, калі вам цікава, стаўце падабайку і напішыце пра гэта ў каментарах. У 1961 годзе адкрылі кінатэатр Гродна. Гэта была першая шыраэкранная заля ў горадзе, а пазней і першы шырокафарматны кінатэатр у вобласці. Сёння на месцы былога кінатэатра знаходзіцца моладзевы цэнтр Гродна. У жніўні 1950 года гродзенскі гарвыканкам прыняў рашэнне аб будаўніцтве першага кінатэатра ў занёманскай частцы горада. Першапачаткова яго планавалі пабудаваць на скрыжаванні вуліц Беластоцкай, сучасная Суворова, і Аўгустоўскай, сучасная вуліца Курбатова. Але ўжо праз 3 дні гэтае рашэнне адмянілі, і кінатэатр Пушкін пабудавалі на вуліцы Ласасянскай. Сёння гэта вуліца савецкіх пагранічнікаў, а з нулявых гадоў кінатэатр пераабсталявалі пад більярдны клуб з барам і рэстаранам. Але самы час вернуцца ў цэнтральную частку горада. У савецкія часы ў парку Жылібера размяшчаліся адразу 2 кінатэатры, і ніводны з іх не захаваўся да нашых дзён. Першы кінатэатр «Летні». У 1990-е гады гэта стала месцам прыцягнення гродзенскай нефармальнай моладзі. У былым кінатэатры адкрылі рок-клуб «Клетка», дзе адбываліся канцэрты. Другі, добра вядомы старэйшаму пакаленню гродзенцаў, кінатэатр «Палёт». Самалёт, у якім размяшчаўся кінатэатр, знаходзіўся наўпрост у парку і выклікаў цікаўнасць не толькі ў дзяцей, але і ў дарослых. У Гродна гэты самалёт прывезлі ў студзені 1980 года. Спісаны пасажырскі лайнер прывезлі з Мінск. Самалёт быў не прыстасаваны пад кінатэатр і асаблівым камфортам не адрозніваўся. Там не было ўхіла, і з апошніх шэрагаў экран не было бачна. Таксама там было цесна і душна. Кінатэатр быў дзіцячы, і там часцей за ўсё паказвалі мультфільмы. А гродзенцы ўзгадвалі: не важна, што было кепска бачна, галоўнае пасядзець у самалёце. З часам канструкцыя састарэла, і корпус самалёта патрабаваў рамонту. Кінатэатр закрылі ў 1993 годзе, і з Гродна яго перавезлі ў Іўе. Там яго ўсталявалі недалёка ад возера і планавалі стварыць зону адпачынка. Але гэтыя планы так і не рэалізавалі, а самалёт разабралі і вывезлі. Ці былі вы ў гэтым кінатэатры? Калі так, то напішыце ў каментарах свае ўспаміны і гісторыі пра палёт. А самыя цікавыя ўспаміны, калі яны будуць, мы апублікуем у нашым тэлеграм-канале. Спасылку на яго можна адшукаць у апісанні пад відэа. Яшчэ адзін кінатэатр, пра які мы хочам узгадаць — «Космас». Дакладней, не сам кінатэатр, а касмічны карабель побач з ім. Гэта макет станцыі «Пратон-4», які ўсталявалі побач з кінатэатрам на вуліцы Горкага ў 1980-х гадах. Першапачаткова макет станцыі вагой 17 тонн прывезлі ў Гродна ў 1978 годзе на выставу «Даследаванне космасу ў СССР». Экспазіцыя размяшчалася ў Купалаўскім універсітэце, і станцыя стаяла ва ўніверскім двары. Пасля выставы яе перавезлі ў двор музея атэізму, а яшчэ пазней яна пераехала да кінатэатра «Космас». Там яна стаяла да сярэдзіны 1990-х гадоў, калі яе перацягнулі ў дзіцячы садок на завулку Даватара, і далейшыя сляды Пратона губляюцца. Калі вам было цікава, то стаўце падабайку гэтаму відэа, падпісвайцеся на наш канал, калі яшчэ не зрабілі гэтага, а таксама сачыце за намі ў Тэлеграм і ў Інстаграм. Спасылкі пакінем у апісанні пад відэа.